Канешне ж, улады абавязаныя вызваліць Сергея Ціханаўскага і ўсіх ягоных затрыманых паплечнікаў. І пагатоў не толькі вызваліць, але і выбачыцца перад імі. Між тым, петыцыю з патрабаваннем свабоды для ўсіх незаконна і несправядліва затрыманых я падпісаў зусім не таму, што веру ў сілу петыцыю, што вось Лукашенка пабачыць нашыя подпісы і скажа: ну, сапраўды, трэба ж вызваліць. І зусім не таму, што вось хачу я спадабацца ўсім тым, хто за мае публічна агучаныя сумневы наконт прабеларускасці Сергея Ціханаўскага выліў тоны бруду і на мяне, і на маіх блізкіх, і на Беларусь. Зусім не. Папросту блядзі ў цывільным і блядзі ў пагонах не павінны хапаць людзей на вуліцах нашай краіны і шыць ім крыміналку на пустым месцы. Гэтае блядства трэба спыніць. Давай, мусора, блядь! О, пакуй малого, блядь! Пиздец, пидорасы, сука! Какие, блядь, конченые! Это пиздец! Опозорили! Опозорили, блядь, Гродно! Позор, блядь! Каб было зразумела, пэўныя сумневы ў мяне ўсцяж застаюцца. Гэтаксама я катэгарычна супраць ідэі атраду антыамону, складзеных з жанчын. Гэта, прынамсі, нейкае глупства. Нам ані ў якім выпадку нельга дапусціць крыві. Пакуль няма крыві, пакуль усе жывыя, то шанец на тое, што ўсё развяжацца мірна, застаецца. Між тым, усе мае сумневы, канешне ж, гэта не галоўнае. Гэта зусім не тое, што я хацеў вам сёння сказаць. Самае галоўнае — гэта пратэст, які шырыцца па Беларусі якраз на заклік Сергея Ціханаўскага. Акцыі, якія ладзяцца зараз літаральна па ўсёй краіне, не могуць не ўражваць. І найперш вялікай колькасцю людзей, якія дагэтуль аніякага ўдзелу ў палітычным жыцці Беларусі не бралі. На днях мне патэлефанаваў мой сябар і сказаў літаральна наступнае, што вось Лукашенка ўжо вось настолькі дапёк, настолькі дастаў, што гэты сябар гатовы сам яго ўзняць на вілы. Вось гэткія настроі зараз у Беларусі. Масавыя. Гэта і называецца абуджэнне народу. Супраць каго і супраць чаго сёння выступаюць масава беларусы, гэта зразумела кожнаму. Супраць Лукашэнкі і супраць лукашызму. Ціханаўскі, Бабарыка, Дзед Мароз, Зэдлік, ды хто заўгодна, абы не Лукашенка, які ўсім абрыд ужо па самае не магу. Стоп-таракан, альбо, як раней казалі, стоп-лука, вось галоўны супернік Лукашэнкі на сёлетніх выбарах. Да сколько ж будет уже мутить у нас ты, Лукашенко? Хватит 26 лет. Пойдем уже в отставку. А вось за каго і за што мы з вами выступаем? Якую Беларусь мы хочам? Што мы хочам з вами змяніць? Ці хтосьці пра гэта задумваўся? Большыя заробкі і лепшыя дарогі, ці гэта адзінае, што мы хочам змяніць? Калі так, то ўсё банальна, гэта папросту памкненне мець іншага пана, які будзе карміць крышачку лепей і трымаць у чысцейшым хляве. Альбо ўсё-ткі замест чаркі і шкваркі мы хочам найперш свабоды, роўнасці, справядлівасці, павагі да нас з вамі, магчымасці рэалізавацца у роднай краіне, а не дзесьці там за мяжою. Вось што важна. Выступіўшы супраць Лукашэнкі, выступіць і за Беларусь. Асабіста мяне ў гэтых пратэстах натхняе ўсё большы удзел у іх беларускіх патрыётаў. З'яўленне бела-чырвона-белых сцягоў, супольнае скандаванне лозунгу «Жыве Беларусь», ну і таксама, канешне ж, выказванні простых беларусаў, хто як умее, вось у гэтых шматлікіх стрымах, усе гэтыя выступы за нашую Беларусь. І чым больше нацыянальна арыентаваны характар будзе мець цяперашні пратэст, тым менш істотна будзе тое, хто насамрэч і дзеля чаго разгойдвае сітуацыю. А ніякія незапэўніванні Ціханаўска ці кагосьці іншага пра адданасць ідэям незалежнасці Беларусі, а менавіта найперш шырокі нацыянальна арыентаваны пратэст і будзе гэтым гарантам таго, што скінуўшы Лукашэнку з трону, мы не атрымаем замест яго нейкага іншага крамлёўскага стаўленіка.
Бо планы Крамля па акупацыі Беларусі нікуды не падзеліся. І ён, Крэмль, будзе выкарыстоўваць дзеля гэтага усялякую магчымасць, усялякі няпэўны стан у нашай дзяржаве. Дык што ж нам рабіць? Ну, канешне ж, найперш задзіночвацца, бо гэта нашая зямля, гэта нашая краіна, якую нам вызваляць ад Лукашэнкі, бараніць ад Крамля і разам будаваць для жыцця нашага і нашых дзяцей. Ну і па скрыпту. Я хочу звярнуцца да ўсіх тых, хто ўпершыню бярэ ўдзел у беларускім палітычным жыцці. Вашыя найпершыя і найлепшыя паплечнікі – гэта беларускія патрыёты, якія бадай як ніхто іншы ўсе гэтыя гады паслядоўна выступаюць супраць Лукашэнкі і за незалежнасць Беларусі, якія не адступяцца ад сваёй мэты, нават калі заўтра здарыцца цуд і Лукашенка выпіша ўсім па 500 і асабіста кожнаму пацісне руку. Гэтаксама і вы для нас, нашыя найпершыя і найлепшыя паплечнікі. Таму што без вас, як і без нашай агульнай, супольнай, незалежнай Беларусі, ўсё гэтае змаганне не мае сэнсу. Дык будзьма разам. Жыве Беларусь!